Вялікія лішайнікавыя камяні ўздымаліся тут і там у цьмяным святле, як маналіты друідаў сярод разбухлых і скрыўленых ствалоў свяшчэннага гаю. Аднойчы ў сваім уздыме Рэндальф перайшоў праз імклівую крыніцу, чые вадаспады недалёка адсюль спявалі рунічныя заклёны. Потым ён прыйшоў да дзіўнай пячоры на схіле лесу, да страшнага змяінага логава, якога вясковыя жыхары баяліся і ад якога Біне ўвесь час папярэджваў трымацца далей. Логава было глыбокае, нашмат глыбейшае, чым хто-небудзь акрамя Рэндальфа меркаваў, бо хлопец знайшоў шчыліну ў самым далёкім чорным куце. Шчыліна вяла да вышэйшай пячоры, таямнічага смяротнага небяспечнага месца, чые гранітныя сцены мелі цікавую ілюзію штучнай апрацоўкі.